Частка 4. Цилиндр открывается. Калі я вярнуўся на пустку, сонца ўжо садзілася. Пастаянна прыбывалі людзі з вокінга, дамоў вярталіся толькі двое-трое. Натоўп вакол ямы ўсё павялічваўся, чарнеючы на лімонна-жоўтым фоне неба. Сабралася за 100 чалавек. Штосьці крычалі, калі ямы адбывалася нейкая таўкатня. Мяне ахапіла трывожнае прадчуванне. Наблізіўшыся, я пачуў голас Стэнта. «Адыдзіце, адыдзіце!» Прабег якісьці хлапчук. «Яно рухаецца!» – паведаміў ён мне. «Усё круціцца ды круціцца, мне гэта не падабаецца, я лепш пайду дадому». Я наблізіўся. Натоўп быў густы, чалавек 200-300. Усе штурхаліся, наступалі адзін аднаму на ногі. Разадетыя дамы былі вельмі цікаўныя. «Ён упаў у яму!» – крыкнуў хтосьці. «Назад, назад!» – чуліся галасы. Натоўп крыху адхлынуў, і я прабраўся наперад. Усе былі моцна ўсхваляваныя. З ямы даносіўся якісьці дзіўны глухі шум. «Супакойце ж урэшце рэшт гэтых ідыётаў!» – крыкнуў Оджилві. «Мы ж не ведаем, што ў гэтай штуцы праклятай!» Я ўбачыў маладога чалавека, здаецца, прыказчыка з вокінга, які ўзабраўся на цыліндр, спрабуючы вылезці з ямы, куды яго спіхнуў натоўп. Верхняя частка цыліндра адкручвалася знутры. Было відаць каля 2 футаў вінтавой бліскучай нарэзкі. Нехта, спатыкнуўшыся, адштурхнуў мяне. Я пахіснуўся, і мяне ледзь не скінулі на накрыўку, якая круцілася. Я павярнуўся, і пакуль глядзеў у другі бок, вінт тым часам выкруціўся ўвесь. І накрыўка цыліндра са звонам упала на жвір. Я штурхнуў локцем некага ззаду мяне і зноў павярнуўся да цыліндра. Круглая пустая адтуліна здавалася абсалютна чорнаю. Вечаровае сонца біла мне прама ў вочы. Усе, відаць, чакалі, што з адтуліны пакажацца чалавек, можа, не зусім падобны да нас, зямных людзей, але ўсё ж падобны. Па крайняй меры, я чакаў гэтага. Але зірнуўшы, я ўбачыў нешта верлівае ў цемнаце, шыраватае, хвалепадобнае, рухомае. Бліснулі 2 дыскі, падобныя на вочы. Затым штосьці накшталт шэрай гадзюкі таўшчынёй з трысціну пачало выпаўзаць кольцамі з адтуліны і рухацца, віючыся ў мой бок, адно, потым другое. Мяне ахапіў жах. Ззаду закрычала жанчына. Я крыху павярнуўся, не спускаючы вачэй з цыліндра, адкуль высоўваліся новыя шчупальцы, і пачаў прасоўвацца далей ад ямы. Людзі, якія мяне акружалі, змяніліся ў твары ад здзіўлення. Адусюль пачуліся перапалоханыя крыкі. Натоўп падаўся назад. Прыказчык усё яшчэ не мог выкрапкацца з ямы. Неўзабаве я застаўся адзін і бачыў, як уцякалі людзі, што былі па другі бок ямы. З імі быў і Стэнд. Я зноў глянуў на цыліндр і анямеў ад жаху. Я стаяў як укапаны і глядзеў. Вялікая, шыраватая, круглая туша, відаць, велічынёй з мядзведзя, паволі з цяжкасцю вылазіла з цыліндра. Высунуўшыся на святло, яна заільснілася, бы і вільготная папруга. 2 вялікія цёмныя вокі пільна глядзелі на мяне. Страшыдла мела круглую галаву і, калі можна так сказаць, твар. Пад вачыма быў рот, ускрайкі якога рухаліся і дрыжэлі, выпускаючы сліну. Страшыдла цяжка дыхала, і ўсё яе цела сутаргава пульсавала. Адно яе тонкае шчупальца ўпіралася ў край цыліндра, другім яна размахвала ў паветры. Той, хто не бачыў жывога марсіяніна, наўрад ці можа ўявіць сабе яго страхатлівую пачварную знешнасць. Трохвугольны рот з адтапыраны верхняй губою,
поўная адсутнасць ілба, ніякіх адзнак падбародка пад клінападобнай ніжнюю губою, няспыннае паторгванне іртом, шчупальцамі, як у гаргоны, шумнае дыханне ў нязвыклай атмасферы, непаваротлівасць і абцяжарнасць у руках – вынік вялікай сілы прыцяжэння зямлі, і асабліва ж велічэзныя зыркія вочы. Усё гэта было праціўным і агідным. Масляністая цёмная скура напамінала слізкую паверхню грыба, няўклюдныя павольныя рухі наганялі невыказны жах. Ужо пры першым уражанні, у момант беглага знаёмства, я адчуў смяртэльны страх і нянавісць. Раптам страшыдла знікла. Яно перавалілася цераз край цыліндра і ўпала ў яму, пляснуўшыся бы вялікі скураны цюк. Я пачуў своеасаблівы глухі гук, і следам за першым страшыдлам у цёмнай адтуліне паявілася другое. Мая зранцвеласць адразу знікла. Я павярнуўся і з усіх ног пусціўся пад дрэвы, што знаходзіліся якіх-небудзь ярдаў за 100 ад цыліндра. Але бег я бокам і час ад часу спатыкаўся, бо не мог адарваць вачэй ад гэтых пачвараў. Там, сярод маладых соснаў і кустоў жаўтазелля, я спыніўся, задыхаючыся, і пачаў чакаць, што будзе далей. Пустка вакол пясчанай ямы была ўсеяна людзьмі, якія гэтак жа, як і я, з цікаўнасцю і страхам назіралі за страшыдламі, а больш дакладна за кучаю жвіру на беразе ямы, у якой яны ляжалі. Нечакана я з жахам заўважыў, як з ямы высоўвалася нешта круглае і цёмнае. Гэта была галава прадаўца, які зваліўся туды. На фоне захаду яна здавалася чорнаю. Вось паказаліся яго плечы і калена, але ён зноў сарваўся ўніз. Відаць было толькі галаву. Потым ён знік, і я пачуў слабы крык. Я быў памкнуўся вярнуцца і дапамагчы яму, але не мог пераадолець страху. Больш я нічога не ўбачыў, усё схавалася ў глыбокай яме і за грудамі пяску. Кожны, хто ішоў па дарозе з Чопхема ці Уокінга, дзівіўся б такім незвычайным відовішчам. Каля сотні людзей рассыпаліся ў канавах, за кустамі, за варотамі і агароджай. І моўчкі зрэдку абменьваліся адрывістымі воклічамі, не зводзячы вачэй з пясчаных кучаў. На фоне палымнеючага неба чарнеў кінуты кімсьці бетончык з імбірным ліманадам, а каля пясчанага кар'ера стаялі запрэжаныя экіпажы. Коні елі авёс з аброчных мяшкоў і заграбалі капытамі зямлю.